Добры дзень, сябры! Сёння я пачытаю вам казку, якая называецца «Адкуль прыходзіць гром». Напісала яе прыгожая дзяўчына Таццяна Атрошчанка. А намалявала, канешне ж, малюнкі да кніжкі Аксана Аракчэева, знакамітая мастачка. І змешчана гэта казачка вось у такім зборніку «Байкі ды казкі ад бабкі Параскі». Калі ласка, слухаем. Жыла была дзяўчынка, якая не ўмела сябраваць. Набраўшы поўныя рукі новенькіх цацак, яна выходзіла ў шумны двор. Тут заўсёды было шмат дзяцей. Але Алінка, так звалі дзяўчынку, ніколі ні з кім не гуляла. Яна расстаўляла цацкі на лаўцы і пазірала, як іншыя дзеці зацікаўлена на іх паглядаюць. Алінка ж тым часам глядзела на дзяцей і зайздросціла ім. Ад зайздрасці у яе нават пачыналі ліцца слёзы. Іх было так шмат, што яны сцякалі ўніз тоненькімі ручайкамі на шыкоўную ружовую кашульку, на белую спаднічку, у якую была апранута дзяўчынка. «А, канешне, — хліпала носам дзяўчынка, разглядываючы дзяцей. — У гэтай рыжай Аленкі сукенка новенькая. Вось на яе ўсе і пазіраюць, як на прынцэсу. І я такую хачу, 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 — шаптала яна. А вон у Надзейкі завушнічкі чырвоненькія, такія ж, як і мае. А я хачу зялёненькія, каб ні ў кого такіх не было. Алечка, давай з табой пагуляем у лялькі, падбегла да яе знаёмая дзяўчынка. Вунь у цябе колькі лялечных сукеначак, можам зрабіць паказ мод. Ты каму твой паказ патрэбны? скрывілася Алечка, зайздрасцю паглядваючы на яе новенькія боцікі. Гэта маё, прыгарнула яна сукеначкі да сябе. Пакрыўджаная дзяўчынка адышла. Аля, давай я дам табе пакатацца на маім самакаце, а ты мне на сваім ровары, падбег да яе Жэнька з суседняй кватэры. А, працяжна прамовіла дзяўчынка, трэба сваё мець. Алінка, а давай на выперадкі з табой пабегаем, весела смяяліся хлопчыкі. Не буду я з вамі бегаць, злосна адказала дзяўчынка. Вы мае новыя боцікі запэцкаеце. Неўзабаве дзеці, забыўшыся на Алю, зладзілі нейкую вясёлую гульню і са смехам насіліся па двары. І толькі яна адна сядзела на лаўцы, абклаўшыся цацкамі і плачучы ад суму ды ад злосці. Сонейка, уздыхнуўшы, вырашыла парадаваць дзяўчынку. Яна ласкава пагладзіла яе шчочкі сваімі праменьчыкамі, і слёзы дзяўчынкі ператварыліся ў маленькую хмарку. Ветрык падхапіў яе, панёс у сіняе неба. Набраўшы ў ладонькі сонечных зайчыкаў, Сонейка весела дзьмухнула іх на Алечку. Сонечныя зайчыкі заскакалі па тварыку, па адзенні дзяўчынкі, ураз высушыўшы ўсе яе слёзы. Ах ты, пякучае злое сонца! крыкнула Алечка, закрываючыся ад зайчыкаў рукамі. Ага, табе там добра ў вышыні. Вось я б цябе засланіла вялізнай чорнай хмарай, каб ты тут не надта весялілася. Сонейка толькі усміхнулася. Але маленькая хмарка, якая нарадзілася са злосных Алінкіных слёз, ужо плыла па небе. Надзьмуўшы шчокі, яна злосна пазірала навокал і штурхала ўсіх, хто трапляўся ёй на шляху. Яна расла і цяжэла, і вось ужо цяжкая, вялікая і чорная хмара закрыла сабой сонца і навісла над пясочніцай, дзе гуляла Алінка. Злосны ветер, падхапіўшы, закружыў у віхуры і раскідаў Алінкіны цацкі. Дзяўчынка, адварочваючыся ад пяску, што зацярушваў ёй вочы, запытальна глянула на неба. А куды падзелася Сонейка? Было так цёпленька. Дзеці, якія гулялі побач з Алінкай, пахапалі свае цацкі і пабеглі да хаты. Хмара Глянуўшы на іх, толькі хмыкнула і падзьмухала ўслед, растрапаўшы ім валасы. Яе больш цікавіла вось эта прыгоженькая злосная дзяўчынка. Хмара набрала паветра і моцна падзьмула на яе. Разляцеліся лялечныя сукеначкі, распляліся стужачкі ў валасах дзяўчынкі. «Гэта маё, маё!» — крычала Алінка, вялізнай хмары ловячы свае цацкі. «Гэта маё, гэта маё!» — раскацістым громам адказала ёй хмара. Бліснула маланка. Нібы вялікі пылацмок, хмара праглынула і новенькі бліскучы веласіпед, і чырвоную стужачку, і новую прыгожую ляльку. Як з вядра паліў дождж. Ён шчодра ліў на дрэвы і кусты. Ручаі паплылі па тратуарах і затапілі маленькую пясочніцу, дзе гуляла Алінка. «Эй, ты, аддай мае цацкі!» — крычала дзяўчынка, грозячы хмары кулачком. Але дождж толькі набіраў сілу, вецер рабіўся ўсё мацнейшым, і хутка вады навокал стала так шмат, што вуліцы сталі нагадваць паўнаводныя рэкі. А разбегаліся яны ў розныя бакі ад маленькай пясочніцы, дзе стаяла злосная дзяўчынка і нешта там крычала. І столькі злосці было ў яе вачах, што чорная хмара, ушчэнт раззлаваўшыся, выпусціла віхуры, нібы шчупальцы чорнага спрута, якія папаўзлі да зямлі, знішчаючы ўсё на сваім шляху. «Ой-ой-ой-ой-ой!» — нарэшце спалохалась дзяўчынка. «Дапамажыце!» Але чорная віхура падпаўзла да Алінкі і пачала адрываць яе ад скамейкі, за якую тая яна трымалася. «Сонейка, Сонейка, дапамажы мне!» — крычала што сілы дзяўчынка. «Прагані страшную хмару!» Але пакрыўджанае сонца не хацела з ёй размаўляць. Яно на імгненне выглянула з-за хмары і схавалася. І толькі сонечны апошні зайчык скокнуў уніз да дзяўчынкі. «Бачу, што ты нарабіла, — прамовіў ён. — Гэта твае слёзы злосці і зайздрасці набраліся сілы і знішчаюць усё навокал». «А што ж мне рабіць?» — крычала Алінка. «Ты павінна сама знішчыць яе». «А як? Я ж не ведаю». «Трэба хмару, створаную з тваіх слёз, рассмяшыць. Яна не баіцца нічога, акрамя вясёлага звонкага смеху таго, хто яе стварыў», — пракрычаў праз выццё ветру апошні сонечны зайчык і знік. Дзяўчынка расплакалася яшчэ горш. Яна разумела, што зараз у гэтай халоднай вадзе патонуць і двор, і вуліцы, і дрэвы, і ўсіх, каго яна любіць. Хмара ж ад гэтага мацнела, расла, і раптам Алінцы так захацелася зноў убачыць і маму, і тату, і дзяцей, з якімі яна гуляе ў двары, што яна заплюшчыла вочки, уявіла яснае сонейка і дзяцей, з якімі яны весела-весела бегаюць па лужынах. Стаяла маленькая дзяўчынка адна пасярод двара пад дажджом і гучна смяялася. Чуючы гэты смех, з вокнаў сталі выглядваць людзі, усміхацца. Рассмяяліся і дзеці, якія хаваліся ад дажджу. Хмара ж, пачуўшы гэта, папярхнулася, раскашлялася, сыпануўшы дробным гарохам граду. Выплюнула Алінкін веласіпед і цацкі і рассмяялася, гледзячы ў вясёлыя Алінчыны вочы. Дождж пачаў сціхаць. Яснае сонейка паказалася з-за хмары і рассыпала навокал сотні сонечных зайчыкаў. Цяпер, паважаныя сябры, вы ведаеце, адкуль прыходзіць гром. Дзякую вам за ўвагу. Давайте сябраваць, давайте дзяліцца сваімі цацкамі, сваім сяброўствам і любіць усіх, хто навокал. Усяго найлепшага. Дзякую вам за ўвагу.